криш збавлення, криш одини, де прибитий був безвинний, як ягнятка найтішейший, наш Збавитель наймилейший. З древа збавцы кров стякає, наші грахи змиває. Древо твердое, змягчися до земли, аж прихилися. Спусти найсвятейше тело, вояно з болю сомлело. Выбрал Бог тебе от веку на избавление человеку. Ласка людям с тебе дана, ёй душа узмацована. Не чувана милость эта, как истина крыш для свету. Кто ж так будет милостивый, таки добрый, літостивий. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. З Духом Твоїм. Знемагала душа моя и прагне на ледзінцы Пана. Серце моє і тіло моє веселяться у Богу живим. Словами гэты антифон розпочинаємо сьогоднішню святую мшу, понеділок 3-го тижня Великого посту. На початку святої мши представимо Пану Богу наші інтенції, з якими сьогодні приходимо до Христового алтаря. В этой концелеброванной святой мше один со святоров молится за померлых, за святой памяти Даниэлю, Стефана, померлых семьи Пилецких, Христину, Марьяна, померлых семьи Людковских, Марьяну, Владислава, померлых семьи Вишневских, просячи для их об радости вечного життя у небе. Другие святор молятся в интенции ахверодавцы. Теперь перепросим Бога за наши грехи, как помогли годно скласти эту наисвятейшую ахвяру. Сповідаюся Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, що зграшив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Милостивый Боже, нестомно очищаем отцовый костел Твой, а покольки иснавать без Тебя и он не может, нехай завсёды керує им Твоя ласка, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен.
Читание другой книги Валадарства. У тыя дні Нааман, кіраўнік войска сірійскага караля, быў вялікім і паважаным чалавекам у свайго гаспадара, бо праз яго пан даў перамогу Сірыі. Аднак гэты мужны чалавек быў хворы на праказу. Аднойчы сірыйцы напалі на зямлю Ізраіля і ўзялі ў палон дзяўчынку, якую аддалі прыслужваць жонцы Наамана. І сказала яна сваёй гаспадыні: «О, калі б мой гаспадар стаў перад прарокам, які ў Самарыі, той быў адразу вылечыў яго ад праказы ягонай». Тады Нааман прыйшоў да свайго гаспадара і сказаў, што так і так гаварыла дзяўчынка з зямлі Ізраіля. І сказаў сірійскі кароль: «Ідзі, я пашлю ліст да караля Ізраіля». Ён пашоў і ўзяў з сабою 10 талантаў срэбра, 6000 залатых шекеляў і 10 змен вопраткі. А каралю Ізраіля прынёс ліст з наступнымі словамі: «Калі атрымаеш гэты ліст, ведай, што я паслаў да цябе Наамана, слугу майго, каб ты вылечыў яго ад праказы ягонай». Калі кароль Ізраіля прачытаў гэты ліст, ён раздзёр шаты свае і сказаў: «Хіба Бог, каб забіваць і ажыўляць, што ён пасылае да мяне лячыць чалавека ад праказы. Таму ведайце і глядзіце, ён шукае зачэпкі супраць мяне». Калі Елісей, чалавек Божы, пачуў тое, што кароль раздзёр свае шаты, паслаў да яго сказаць: «Чаму раздзёр ты шаты свае? Няхай ён прыйдзе да мяне і даведаецца, што ёсць у Ізраілі прарок». Тады прыехаў Нааман са сваімі коньмі і калясніцамі і стаў перад дзвярыма дому Елісея. І паслаў Елісей да яго пасланца сказаць: «Ідзі і абмыйся 7 разоў у Ярдане, і загоіцца цела тваё, і будзеш ачышчаны». Нааман разгневаўся і адышоў, кажучы: «Я думаў, што ён сапраўды выйдзе да мяне і стане, і пакліча імя пана Бога свайго, і дакранецца рукой сваей да пракажонага места, і вылечыць мяне. Ці ж Абана і Фарфар, даманскія рэкі, не лепшыя за ўсе воды Ізраіля? Ці не магу я абмыцца ў іх і быць ачышчаным?» Калі ж ён развярнуўся і пашоў з абурэннем, ягоныя слугі наблізіліся да яго і сказалі: «Гаспадару наш, калі прарок сказаў табе зрабіць вялікую рэч, ты, напэўна, б зрабіў. Дык зрабі тым больш, калі ён кажа табе: абмыйся і будзеш ачышчаны». Тады пайшоў Нааман і акунуўся 7 разоў у Ярдан, як казаў яму чалавек Божы, і цела ягонае стала, як цела дзіцяці, і ён быў ачышчаны, і вярнуўся да чалавека Божага з усёй сваёй світай. Прыйшоў і перад ім, кажучы: «Вось я пазнаў, што няма Бога на ўсёй зямлі, як толькі ў Ізраілі». Гэта слова Божае. Душа моя прагне Бога живого, душа моя прагне Бога живого, як лань прагне воды з потоку, так душа моя прагне Тебе, Боже. Душа моя прагне Бога, Бога живого. Калі я пайду і з'явлюся перад Божым обличчям, душа моя прагне Бога живого. Пошли світло Твоє і Твою правду, няхай яны скіроўваюць мяне і прывядуць на Твою святую гару і да Твайго жылля. Душа моя прагне Бога живого. Я прийду до Божого
славить Тебе на арфе, Боже мой, Боже. Душа моя прагне Бога живого. Хвала Тебе, слава Божая, хвала Тебе, слава Божая. Спадяюся до Пана, довіраю Його слову, бо у Його милосердності щодрає откуплення. Хвала Тобі, слава Божая. Pan z wami. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Хвала Тобі, Пане. Калі Jezus прыйшоў у Назарет, ён звярнуўся да людзей у сінагозе. Сапраўды кажу вам, ніводзін прарок не з'яўляецца пажаданым на сваёй бацькаўшчыне. Па праўдзе кажу вам, шмат удоваў было ў Ізраілі ў дні Іллі, калі замкнёным было неба 3 гады і 6 месяцаў, так што быў вялікі голад па ўсёй зямлі. І да ніводнай з іх не быў пасланы Ілля, а толькі да аўдавелай жанчыны ў Сарэпту Сідонскую. Шмат таксама было пракажоных у Ізраілі у часы прарока Елісея, і ніводзін з іх не быў ачышчаны, апрача Наамана сірыйца. Пачуўшы гэта, усе ў сінагозе напоўніліся гневам і, устаўшы, выгналі яго прэч з горада і павялі на вяршыню гары, на якой быў пабудаваны іх горад, каб скінуць яго. Але ён, прайшоўшы паміж іх, адышоў. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. На Христе Пану, дорогие браты і сёстры, сёння у Євангелії ми чуємо об тим, як Єзус приходить у свій родний город, приходить у Назарет, там, де ён рос, де виховався, де прожив большую частку свайго жыцця. І здавалося б, ён павінен быў там быць цёпла сустрэты, адчуваць сябе добра паміж сваіх знаёмых людзей. Але, як мы чулі, здарылася зусім інакш. Езуса адкінулі яго ўласныя знаёмыя, людзі, якіх ён добра ведаў. Больш таго, як мы чулі, нават хацелі яго забіць. Вывелі на гару, на якой быў пабудаваны горад, каб скінуць яго. Чаму? Таму, што Езус пачаў гаварыць пра не вельмі прыемныя справы, непрыемныя тэмы сярод слухачоў. І яны, якія добра яго ведалі, не хацелі гэта прыняць. Ім гэта не спадабалася. Як той чалавек, які жыў сярод нас, якога мы так добра ведаем, можа такое гаварыць? Ён ж такі самы, як мы. Ён не лепшы ад нас. Мы добра ведаем яго, добра ведаем усіх яго родных і гэтак далей. І, дарагія браты і сёстры, так вельмі часта, на жаль, бывае ў жыцці. Калі мы гаворым, дзейнічаем так, як усе, то ўсё складваецца вельмі добра. Большасць людзей нас прымаюць, нас любяць, нас хваляць. Усе навокал як бы нашыя сябры. Але дастаткова сказаць тое, што іншым не падабаецца. Звярнуць увагу на іх няправільныя паводзіны, нядобрыя ўчынкі, сказаць, што хтосьці робіць зло. Калі б чуе чалавек тое, што яму не падабаецца, то адразу пачынае крытыкаваць. Замест таго, каб прыслухацца да таго, што кажуць пра яго, хутчэй за ўсё чалавек пачне крытыкаваць таго, хто гэта кажа, паказваць на яго пальцамі, казаць, што ён таксама не святы, ён не лепшы, чым я.
Яго таксама шмат слабасцяў, яго таксама шмат зла ён, можа, зрабіў у жыцці. І, дарагія браты і сёстры, Езус Христус паказвае сваім слухачам праўду пра іх саміх, пра іх учынкі, пра іх паводзіны. Ён абвяшчае Божае Слово, ён абвяшчае Евангелие. Слово, якое, на жаль, так як 2000 год таму, так і сёння вельмі часта не падабаецца тым, хто яго слухае. Таму што яно вельмі часта незручнае для нас, таму што яно паказвае нашыя слабасці, паказвае праблемы ў нашым жыцці, да якіх мы так сапраўды вельмі часта не хочам прызнавацца, не хочам як бы дастаць іх на святло. Такія браты і сёстры, і вельмі часта мы таксама ў сваім жыцці стараемся як бы Евангелие дзесьці схаваць, не слухаць тое, што кажа нам Христус. Не хочам это Евангелие прымаць і гэтым Евангелием жыць. Таму варта запытаць сабе менавіта аб тым, ці я маю сабе адвагу прызнацца да таго, што я вучань Хрыста, што я хрысціянін, што я хачу жыць Евангелием. Хоць гэта вельмі часта зноў жа вядзе да таго, што могуць мяне не прыняць, адкінуць мае знаёмыя на працы, сябры і гэтак далей. Ці я гатовы да таго, што і на мяне, так як на Хрыста, могуць паказваць пальцам толькі таму, што я стараюся жыць згодна з Евангеліем, жыць так, як гэта вучыць Езус Христус. Хрыста адкінулі яго знаёмыя, яго землякі, прагналі, нават хацелі забіць. Але, як мы чулі, ён прайшоў паміж іх і адышоў. І здавалася б, тое, што ён зрабіў, тое, што ён прыйшоў і пачаў навучаць, не прынесла ніякага плёну. Што гэта параза Хрыста, бо яго адкінулі яго знаёмыя, людзі, да якіх ён прыйшоў. А ён, напэўна, хацеў бы, каб ягонае слова было прынята. Аднак, дарагія браты і сёстры, варта заўважыць тое, што Езус Христуса не прымусіла гэта адмовіцца ад прапаведвання Евангелия. Ён пайшоў далей абвяшчаць Божае Слово. І таксама Христус заахвочвае гэтым нас, каб мы таксама ніколі не здаваліся, але ішлі за ім верна, слухалі ягонае Слово і жылі ім, не гледзячы ні на што, не гледзячы на ўсе цяжкасці, не гледзячы, можа, на тое, што гэта вядзе да таго, што хтосьці ад нас адвернецца. Ён хоча, каб мы сваім жыццём давалі сведчанне іншым, нават калі мы будзем адкінуты. І таму, дарагія браты і сёстры, варта пра гэта памятаць і папрасіць Бога аб адвагу, каб Бог даў нам патрэбную адвагу жыць так, як Христус, старацца наследаваць яго, абвяшчаць яго Евангелие усім людзям, з якімі мы сустракаемся, але перш за ўсё самім прымаць Евангелие і верна згодна Евангеліям жыць. Амен. Адроджанай надзеі на вечнае жыццё ўзнясём нашыя малітвы да Бога, які прагне сапраўднага шчасця ўсіх людзей. Молімся за святога Айца, каб Бог даў яму сілы годна абвяшчаць перамогу Христовага крыжа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за прапаведнікаў Божага Слова, каб верна пераказвалі яго і былі сапраўднымі яго сведкамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей хворых фізічна або духоўна, каб іх падтрымлівалі надзея на з мёртвых паўстанне і на радасць будучага жыцця ў вечнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за наших блізкіх памерлых, асабліва за святую памяць Даніэлю, Стафана, памерлых сям'і Пелецкіх, Крыстыну Мар'яна, памерлых сям'і Людковскіх, Мар'яну Владыслава, памерлых сям'і Вішнеўскіх, каб міласэрны Бог прыняў іх у сваё нябеснае валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы ўмелі дзяліцца дарамі, якія атрымліваем праз штодзённы ўдзел у святой імшы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Ойче нябесны, выслухай нас і ўчыні, каб сустрэча з Тваім Сынам у сакраменце Еўхарыстыі умацавала нас у нясенні крыжа ў нашым штодзённым жыцці праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Jezu Chryście, Zbawco miły, jak jagniątka, tak cierpliwe,
Молитесь, браты и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, прими ласково дареки, мы, слуги Твои, Тебе складаем, и перемени Его в сакрамент, что дає нам збавление, праз Христа Пана нашего. Амин. Пан з вами, И с Духом Твоим угору серце, узносим их до Пана, подякуем Пану Богу нашему. годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа. Ты праз цялесны пост утаймоваеш нашыя заганы, узвышаеш душу, даеш цноты і ўзнагароду праз Христа Пана нашага, праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей. Осанна на вышинях, Благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его у любови разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Владимиром и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули у надеї на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з этого свету, і дозволим убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел в житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее обранником, со святыми апостолами, святым Михаилом Арханьолом и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа с Христом и у Христе, Табі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен.
Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяляко неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и престят збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Благословлене, покликане на вечеру Ягоною. Пані, я не вартий, каб Ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Єзу, у серці Ти моїм, радость збавлення мне открыл, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, что для Тебе учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди приймать и душу чистой заховать. Волю Твою завжди приймать і душу чистой заховать. Єзу, не покидай мене, моя душа Тобой живе, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви. Молимся. Пане наш Боже, нехай у делу Твоим сакраменте очистить нас
i dać lasku jedności praz Chrysta Pana naszego. Amen. Dziękuję всім za dar супольної молитви. Завтра урочисте звістування Пана Святей імшу в нашому костьолі у 8, 10 і 18 годин. Прийміть Боже благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Ангел Панський звістував Панні Марії і почала з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament
prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.